Знайшовся мой мяшочок. Вось я де його покинув. Видатно. Ой, новий шукать не прийдеться. О, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Почекайте мене криху. Мне треба мяшочок у свой покой отнести, каб у потребный момент не гублять час на пошуки. Ой. Добрий вечір усім. Салют, Буслик. Як ти своєчасово? Поговори, коли ласка, з глядачами. Ой, а ти куди? Буслик, у мяне вельмі важная справа. Треба мяшок на место отнести. Ой, допомогти тобі, Топочка? Не, дякую, я справлюся. Мяшок же пусты покуль. Однести пустий мішок – важна справа? Яшчэ якая? Кажу ж, ён толькі пакуль пусты. Значить, хутко мішок стане повним? О, Топочка, а чим ти збираєшся його наповнити? Буслик, які ти допитливий. Хутка гэты мяшок напоўніцца рознымі, цікавымі, а галоўнае, смачнымі рэчамі. Ого, атрымліваецца у цябе чароўны мяшок. Чаму чароўны? Не, звычайны. Тады адкуль у ім возьмуцца цікавыя і смачныя рэчы? Ой, Буслик, ну як жа з табой складана? Ой, ты ніколі не лічыў, колькі пытанняў за хвіліну можаш задаць? Ой, не, але думаю многа. Усе малыя дапытлівыя, Топа. Дык хто напоўніць твой мяшок? Ай-яй-яй-яй, усё табе Ну, раскажа. калі ласка, я ж твой сябар. Ну, добра. Я падрыхтаваў мяшок для падарункаў на Новы год. Ой, Топочка, які ти малайчына. Дзякуй, я ведаю. Ой, ти вирішив зробити усім подарунки і скласти їх у мяшок, каб ні на один не забыцца? Чакай, Буслик, ты мяне не так зразумеў. Я падрыхтаваў мяшок, каб складваць туды свае падарункі. Ого! Ага! І між іншым, гэта яшчэ не ўся моя падрыхтоўка. Ой, а што ты яшчэ рыхтуеш, Топа? Буслик, не што, а каго? Сябе. А, я зразумеў! Ты вучыш верш да свята, ці танец. Верш і танец! Ды ну! З гэтым можна не спяшацца. А з чым трэба спяшацца? З салодкімі трэніроўкамі. О, салодкімі? Ой, ніколі не чуў пра такія. Правильно, бо я сам іх придумаў. Ой, цікава. А раскажы, калі ласка, што за трэніроўкі такія? Ну, на Новы год заўсёды бывае шмат салодкага, так? І цукеркі, і пячэння, і тортики. Ой, сапраўды, Новы год смачнае свята. Дык вось, каб з'есці ўсё смачнае, якім будуць частаваць, я пачаў прывучаць сябе ужываць больш салодкага ўжо зараз. Вось яно што. Сёння я з'еў 2 цукеркі. Заўтра дадам яшчэ одну. І так кожны дзень буду павялічваць іх колькасць. Да свята так натрэніруюся, дакладна змагу з'есці вялікую колькасць салодкага. Ну што, Буслик, геніяльна придумана? Ну, шчыра кажучы, не ведаю. Ну, Буслічак, ёсць, праўда, у маім плане адзін недахоп. Гэта які? Я пакуль не придумаў, адкуль узяць столькі цукерак. О, у цябе выпадкова няма ў запасе? Не. Ай, шкада. Ну, нічога. Спытаюся ў Яны і Рысі. Ды і на занятках, сябры, думаю, не адмовяцца падзяліцца цукеркамі. Яны ж мне патрэбны не проста паласавацца, а для трэніроўкі.
А, Б, В, Г, Д, Е. Вітаю усіх, сябри мої. О, добрий вечір, Коска. Салют! Чим займаєтеся? Ой, Топа розказує, як рихтується до новогоднього свята. Пуслик, я с тобой поделюся по секрете. Ой, Топочка, поділися і со мною, коли ласка, мені так подобаються секрети, я нікому не скажу. Ай, ну добре, уговорила. А Коска, а у тебе випадково цукерок нема? На жаль, ні. Я увогуле зараз стараюся менш солодкого уживати, бо на Новий год його буде шмат. Ой, ти, Коска, неправильно робиш. Наоборот, треба наладити солодкі тренування. Їх Топа придумав. Солодкі? Ну, я до свята буду кожен день їсти більше і більше цукерок. Каб на Новий год їх у мене улезло много-много. Ай-йоячки. Топа, а ти ведаєш, чим скончаться твої солодкі тренування? Чим? Ну, у лепшым випадку дієтой. І на святі тобі прийдеться увогуле бути без солодкого. О, і гэта лепший випадок. Вядома. А у горшым ти, Топочка, можеш зустріти свято у больниці. Будеш лячити там живот і зуби. Не, такий варіант мені не підходить. Топа, нельга натренироваться уживать больше солодкого. Гэта не фізичная нагрузка, якую можна поступово павялічваць. Мне так само здавалося, що план Топи не спрацує. Правильно, здавалася. І на самім святі, між іншим, так само нельга аб'ядацца солодким. А гэта чаму? Таму што гэта замест гульняў і віншаванняў можа скончыцца візітам да доктара і горкімі лекамі. Ой, і свято буде сапсаваць ва ўсіх, бо мы будем перажываць за цябе, Топочка. Так што, Топочка, вырашай, ці патрэбны табе гэтыя салодкія трэніроўкі. Ой, здаецца, я пагарачыўся. Напэўна, не патрэбныя. Дзякуй за тлумачэнне, Коска. Калі ласка, Топочка, спадзяюся, ты адмовіўся ад сваёй ідэі. Не хвалюйся, адмовіўся. Я нават вас зараз цукеркамі пачастую, якія для трэніровак падрыхтаваў. Ой, дзякуй, Топочка. Я пабег за цукеркамі, а вы уключайте мультик. Я хутенька. Дякую за цукерки, Топа. Так, дзякуй. А зараз усім дзеткам час рыхтавацца да адпачынку. Зубки чистим, тварики и лапки мыем. І у ложечки бяжим. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.
разом з нами.